Вітаю ўсіх! Вы на канале Bike Travel Беларусь. Мяне завуць Александр. І сёння ў нас чарговае велападарожжа. Зараз я знаходжуся на чыгуначным прыпынку Станькава і буду рухацца ў напрамку Мінска. Само собой, разумеецца, наведаю цікавыя лакацыі на сваім шляху. Галоўныя кропкі гэта Юцкоўскія крыніцы, я там ужо пару раз бываў. Траскаўшчына, там паглядзім руіны вадзянога млына, таксама там быў адзін раз, але гэта было гады 4 назад. І Дзяржынская гара. Гэта найвышэйшая кропка Беларусі, такая ландшафтная. Вось, там я яшчэ не бываў. Таму будзе цікава, мне здаецца. Хаця на самой справе там нічого такого цікавага няма, але хочацца паставіць галачку, што я там пабываў. Таму не пераключайцеся, пагналі! Дарэчы, апошнія пару дзён шлі дажджы, зямельку так добра падмачыла, таму сёння, мабыць, будзе шмат гразі. Паглядзім, зараз еду праз некае поле. Вёска Петкавічы, Дзяржынскі раён. Тут у Петкавічах вось такая цікавая інсталяцыя. Мужчына з жанчынай, жанчына з караваем на ручніку, а ў мужчыны збожжа ў руках. Вось. Мясцовы клуб, мемарыял, ваданапорка. Невялічкая экскурсія па Петкавічам. Добры асфальт. Катэджыкі двухпавярховыя. Табакерка, каб яна згарэла. Даволі чыстенька. Тут прыемна. Вусел будуе гнёздышка. Толькі што бачыў, як ён сюды залецеў і прынёс туды галлё. І зараз там ось займаецца будаўніцтвам. Вось еду я такі і на поля паглядаю. А там вода стаіць, гразюка. І вось я думаю, а ці шмат мне прыйдзецца сёння праз палі гэтае ехаць? Мне здаецца, што бокам мяне не абыдзе эта гразь. А я яе таксама не абміну. Асфальт уже становіцца крыху горшым, але гэта і, мабыць, добра. Зараз пачнуцца нейкія прыгоды. І зноў буслы. Сябры, ну вось і пачалося. Гразюка, балотца. Вось такія сцежкі-дарожкі. Сябры, вы просто паслухайце, як пяюць жаўрукі.
Сябры, мне здаецца, я кагосьці сустрэў. Гляньте, хто там. Лось. Лосяра на мяне глядзіць. Спадзяюся, што ён там адзін. Блин, прикольно. Сябры, я зараз пад'язджаю да таго месца, дзе бачыў гэтага лося. Вось ён туды ў лес зайшоў, і мне туды зараз ехаць. Сябры, а ці даводзілася вам сустракаць дзікіх жывёл падчас падарожжаў? Калі даводзілася, то распавядзіце, каго вы бачылі, хто вам сустракаўся на вашым шляху. А вось гэта моя другая сустрэча з лосем. Я ўжо аднойчы бачыў, але той лось быў крыху большы. Гэта нейкі маладзейшы, мабыць. Пераходзіў мне дарогу раніца яшчэ да ўзыходу сонца. Я ехаў праз лес. Такая была асфальтавая дарога. І павольным такім крокам здаравенны лосяра пераходзіць гэтую дарогу, але я не паспеў тады зняць. Вось і гэта вось ўжо другі раз, калі я яго сустрэў. Ну не яго, а лося, вы зразумелі. Таксама сустракаліся мне алені, касулі, лісу бачыў, ну зайцы, само сабой. Вось. І все, мабыць, больш нікога не бачыў. Кабаноў, ваўкоў, медвядзёў не сустракаў. Яно і добра. Тут такі сур'ёзны спуск, трэба ехаць вельмі асцярожна. Не хочется тут навярнуцца. Можна было б, конечно, пяшочкам прайсціся. Блин, мо так і зрабіць. На камеру, здаецца, вам не будзе гэта відаць, што спуск тут такі сур'ёзны, яшчэ гліняная такая зямелька размытая. Хацеў экстрэмальны з'езд вам показать, але я не экстремал. Поберегу себе крыху. Так. Ось. Ну, на камеру так. Не асабліва відаць гэты спуск. І вось туды да рэчкі. Там нейкі масток. Все, едем без усялякага экстриму. Погнали. Еду праз нейкую вёсачку. Тихо тут. Нікога нема, тут одного чоловіка бачив. Ось яшчэ што хочу сказаць, сябры. Дзякую вам вялікі за ваши каментары, за ваши водгукі і падтрымку. Гэта ўсё мяне натхняе на новыя падарожжы. Нават не на новыя падарожжы, а на тое, каб я здымаў свае падарожжы на відэа і выкладваў у YouTube. Вось, калі водгуку няма, то бывае такое, што ты едзеш і думаеш, здымаць сёння ці не здымаць відэа, мо проста пакатацца, атрымаць асалоду ад вандроўкі і не напружваць сябе гэтымі відэаз'ёмкамі. Вось. А сёння зранку я прачнуўся перад паездкай, зайшоў в інтэрнэт, глянуў электронную почту, а там было пісьмо. Мне написал человек, який подписаны на канал, написал то, что ему подобається моє відео, і коли мені треба буде транспорт, то він допоможе. Може забрати з якої-небудь гробки мене, завезти у Мінськ, або наоборот кудись закинуть. Ось така пропанова, і
гэта вельмі мне прыемна, падняло настрой з самага ранку. А вось буквально хвілін 5 назад гэты чалавек мне пазваніў і яшчэ раз прапанаваў, і мне крыху перапаўняюць эмоцыі, бо вельмі прыемна, калі ёсць нават такая падтрымка. А у вандроўках всякае можа здарыцца. Вельмі прыемна. Дмітрый, вам прывітанне. Дзякуй, што адгукнуліся. Праязджаю вёсачку Юцкі. І вы ўжо зразумелі, напэўна, што хутка мы прыедзем на Юцкоўскую крыніцу. Вось паварот на вёску Новасады. І вось тут, сябры, я на картах выглядзеў дот. Дзесьці вось у гэтым лясочку знаходзіцца дот. І мне хочацца на яго паглядзець. Так, я крыху праехаў. Ён дзесьці вось там у нізіне, што ли. Дзе ён? Лепш ён павінен быць наадварот на ўзвышшы. Дот. Тут такі рэльеф цікавы. Так, як яго знайсці? Так, ён дзесьці ў тым напрамку. Вы гляньце, як ужо зелена. Якія лісточкі ўжо тут аграменныя. Вось. Кветачкі ўжо распускаюцца. Паспрабуем прайсці, глянуць. Але далёка не хочацца ісці, лезці ў гэтыя кусты. Бо зараз ужо гэтыя кляшчы папрасыпаліся. Прачнуліся. Ну, сейчас паглядзім. Шукаю дот. А знаходжу нейкі сметнік. Вы паглядзіце, што за свінства, а? Слоў няма проста. Сябры, я знайшоў дот. Вось ён за маёй спіною. Калі бачыце. Ён даволі вялікі. Даволі вялікі, гляньце. Зараз падыдзем бліжэй, паглядзім. Идем глядеть. И он находится в низине. Тут кветки растут. Ну что, сябры, глядим. Гляньте, як мохом поросли гэтыя бетонныя сцены. Сябры, ну што, пойдзем унутр? Так, включаем Армитек и идем. Гляньте, сколько там воды. Атмосферное местечко. А вось як можа ліхтар з Мітэк цапляцца за жалеза. Дзе мы тут яшчэ не былі? Давайте сюды зайдзем.
наскальная живопись тут была, мелом хтосьці штосьці писал. Хтосьці штосьці. Так. Ось. Вентиляция. И выходим там, где и заходили. Вырашыў яшчэ абысці гэты дот вакол по перыметру і агледзець з усіх бакоў. Конечно, складана прабірацца праз гэтыя завалы. Так, пойду туды ўніз, мабыць. Блин, паўцені попрачыналіся і паукі ўжо. Так, опа. Так. Моцный такі. Монументальный, фундаментальный. Фундаментальный такі будыночок. Так, ідзем далей, сябры. Штосьці я тут надоўга завіс. Ну, локацыя цікавая. Блин, он такі зелененький. Выглядае вельмі атмасферна. І кветачок тут колькі расце, гляньце. Такая низина, хоть бы тут змей яких не было. Блин, локация классная. Тут линия дотов проходит, их шмат. Это АПК, я так разумею. Великие такие. Пришли до ровару. Едем далее, сябры. Так, это поворот на Юцковскую крынічку. Гидролагичный помник природы. Вот тут такая вот пляцовка, где можно припарковаться на автомобиле. И стежки вот сюда ведут. И вот такой крутый спуск. Там такая низина, крынічка, и там некалькі вытокаў у крынічкі, и яны стекаются у такі ручай. Зараз я спущуся ніжэй и вам все покажу. Так, сябры, але першай справай, перед тым як вам усё показать тут, я вырашыў крыху набрацца сил и зрабіць сабе другі завтрак. Ну что, сябры, прогуляемся. Дятел. Ось, а эта семья приехала на автомобиле и привезла с собой штук 15 пластиковых бутылей. Там и 20-литровые, 5-литровые, 10-литровые канистры. И ось набирают зараз воду. Здається, вони сюди постійно приїжджають за водицей. Мабуть, вона вельми добрая. Мне так само треба флягу набрать. Ну а покуль прогуляемся. А ось і першие грибочки весновые. Ось тут еще лавочка стоит.
Тут хтосьці кастрык паліў. Сюды нават, я бачыў, людзі мангал прыцягнулі былі, шашлык жарылі. Некая птушка там сядзіць, цікавая. Вось, можна спусціцца сюды крыху ўніз, бліжэй да ручая. Так. Опа. Оп. Есть. Пригоженько тут. Водица журчит. Вельмі маляўнічае месца. Калі вы тут яшчэ не бывалі, абавязкова сюды прыедзьце. Каардынаты я пакінуў у апісанні пад відэа. Трэба ісці зараз ужо да ровару, бо я яго надоўга там аставіў. Все, сябры, едем далей. Вадзіцы я не забыўся набраць. Гэты момант, калі набіраў воду, я не здымаў, так як там ужо людзі з гэтымі каністрамі яшчэ пад'ехалі. Ось. Грозюка. Гляньте, якая тут яшчэ маляўнічая рачушка у нізіне. Але тут няма мосту. Мне трэба зараз неяк перабрацца на другі бок. Сябры, хто згубіў акуляры для гэтай рэчкі? Вось яны тут вісяць на ветцы. Калі вы глядзіце гэта відэа і пазналі свае акуляры, напішыце мне, я скіну вам дакладныя каардынаты. Без ровара я могу пераправіцца на той бок, а вось з роварам гэта ўжо будзе зрабіць цяжэй. Таму не ведаю, як тут зараз мне паступіць. Пераязджаць будзе складана, бо тут каменнае дно такое у рэчкі. Не ведаю, як вам тут відаць ці не, але трэба мне неяк пераправіцца. Я не ведаю, як гэта будзе выглядаць, як я тут... Так. Ага. Треба якийсь камінь положити, щоб мені на його можна було ступити, бо так не тримається. Або поспробувати перепрыгнути. Ось ноги вже промочив. Сябры, на жаль, відео про те, як я переправлявся праз гэты ручай, нема. Бо раптоўна скончилася пам'ять на телефоне і обрубилося відео, а телефон стояв на триподі на тим березі. Мені прийшлося потім ще за ім вертатися. Уже я роззувся, пройшов по воді, гляжу, а телефон выключился, и видео нема. Я захожу, бац, а там пишет, что уже нема места на устройстве.
Ось такі діли. Буває. Так. І де гэта мы зараз? Куди гэта мы падняліся? Треба паглядзець карту. Так, калі верыць мапе, то вось тут дорога. Шановныя, вось тут дорога. Так. Дзе мы знаходзімся, незразумела. Але добра, што мы з гэтых аўрагаў падняліся. Ведаю, што трэба дзесьці туды левей браць. Зараз поедем. Сябры, выехали на некую грунтовку и уже крыху веселей, что выбрались оттуда. А гэта вёсачка Новосады. Вот мы зараз ее заезжаем. Гляньте, який припиночний пункт. Остановка тут. Такая заросшая тоже мхом неким. Сябры, еду такі, а тут бам! Флешбэк з дзяцінства. Напэўна, шмат хто з вас ведае, што гэта такое. А я еду по прамой такой гравейцы. Нічога пакуль цікавага. Вёска Вертники, 1543 год. Такая старенькая вёсочка. Сябры, мы уже наближаемся до самой высокой географичной кропки Беларуси. Ну вот, сябры, мы на месте. «345 метров вышыня гэтага узвышша. Ну что ж, сябры, вось я и побывал на самой высокой географичной кропцы Беларуси. Раней называлась она гора Дзяржынская. Все, сябры, едем далее. Зараз проезжал через невеличкую деревеньку, и мне хлопец там кричит: а я на вас подписаны. Я такие от нечаканности: добрый день, добрый день. Приемно, коли почали уже познавать. Сябры, вось там у полі я убачив некое старое древо, и мне так захотелось до яго подъехать. Але ж я думаю, гэта того стоит ці не. Праз гэта поле, праз гэту гразь. Напэўна, я пашкадую, калі не поеду туды. Нешта мяне туды прыцягвае. Поеду. Блин, трэба аб'язджаць балота, але я да яго хочу добрацца. Не ведаю чаму, але оно мне спадабалася. Так, я добраўся. Сябры, я на месцы. Вось гэты дубок. Невядома, што тут з ім зрабілася. Мне здаецца, тут была другая частка гэтага дрэва. Магчыма, у яе ударыла маланка, а магчыма, хтосьці падпаліў. Зараз яно выглядае вось так. А яшчэ тут прыбіты нейкія цвікі. Незразумела навошта. А яшчэ тут некая лопата ляжыць. Ржавая, старая.
Ад прадзедаў спакон вякоў мне засталася спадчына. Паміж сваіх і чужакоў яна мне ласкай матчынай. Аб ёй мне баюць казкі сны, вясеннія праталіны, і лесу шелест верасны, і ў полі дуб апалены. Так, а гэта што за сундук на дрэве? Як я яго адразу не заўважыў? Цікава, цікава. Трэба яшчэ раз прыехаць і праверыць. Сябры, ну вось мы і ля млыночку вадзянога у вёсцы Траскаўшчына. Пагадзіцеся, што вельмі прыгожы млынок. Гляньце, колькі розных элементаў. Камень, цэгла, як усё прыгожа вылажана. Вось тут яшчэ розныя, бачыце, захаваліся элементы такія як плінтусы, или як яны называюцца. Папраўце мяне, калі ласка, напэўна, я неправільна сказаў. А вось што робіцца ўнутры, сябры. Млыночак закінуты, гэтая сцяна абвалілася. Там трэшчына аграменная. І вось смецце само сабой валяецца. Зараз паглядзім на возера. Вельмі прыгожыя руіны, жывапісныя. Ну што, едзем далей, сябры. Сябры, вельмі хочацца ехаць вось сюдой праз лес, але тут такі кавалачак дарогі, у які зусім не хочацца сунуцца, і я вось не ведаю. Спрабаваць мне лезці ў гэту гразь, ці вярнуцца і паспрабаваць паехаць другой дарогай, ужо не праз лес, а асфальтам. Блін. Ну все, зараз ужо іду пяшочкам, толкаю свой ровар на пагорак.
грязі тут шмат. Пагорыстая мясцовасць яшчэ. Будзе весело. Ехать тут особо не атрымліваецца. Таму иду пешочком. Еще крыху. И будем пробовать ехать. Вот я уже вышел на пагорок. Приплыли. Тут павінна быць дарога, сябры. Толькі вылез з гэтага балота. Атрымай перапаханае поле. Сябры, я просто ламлюся ўздоўж поля праз кусты. Вось так вось. Там еще была низина. Я хотел по полю пройти, да мяне вось засмактала крыху. Так, веселуха. Здымаць нема калі, сябры, таму што незручна, трэба дзвюма руками ровар толкать, штурхать. Все, я погнал далей. Якое шчасце. Я тут ужо по лесу пару сотен метров прошел. З'явілася грунтовочка накатаная. Все, поднимаемся туди угору. Сябры, я змог. Выбраўся з гэтага перапаханага поля. Ціснуцца там у кустах по краю поля было такое сабе. Вымотаўся, шмат часу згубіў. Але на то гэта і велавандроўка. Такие прыгоды, сябры, конечно, не кожнаму такое зойдзе. Але я справіўся. Красная. Вёска Красная. Это Минский район. Ну вось я ўжо пад'ехаў да трасы і буду рухацца ўздоўж дарогі. Болей нікуды не планую заязджаць. Таму, сябры, развітваемся з вами на гэтым. Дзякую ўсім вялікі, хто дагледзеў да канца. Пока!